Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. У той час з натовпу нехта сказав Єзусу: «Наставник, скажи брату моєму, каб ён поділився со мною спадчиною». Але Єзус отказав йому: «Чоловіче, хто поставив мене судить альбо разделять вас?» При гэтым сказав їм: «Глядзіце, сцеражыцеся ўсялякай прагнасці, бо нават калі хтосьці мае дастатак, жыццё яго не залежыць ад ягонай маёмасці». І расказаў ім прыпавесць. У аднаго багатага чалавека добра урадзіла поле. І ён разважаў сам на сам, што мне рабіць. «Няма куды мне сабраць уражай мой». І сказаў: «Вось што зраблю. Паламаю засекі мае і збудую большае, і збяру туды ўсё збожжа маё і ўсё дабро маё. І скажу душы маёй: душа, шмат дабра ў цябе ляжыць на многія гады. Адпачывай, еш, пі і весяліся». Але Бог сказаў яму: «Неразумны, гэтай жа ноччу забяру душу тваю ў цябе. Каму ж дастанецца тое, што ты нарыхтаваў?» Так бывае з тым, хто збірае скарбы сабе, а не перад Богам багацце. Гэта слова Пана. Марнасць марнасцяў, кажа Эклезіяст, марнасць марнасцяў, усё марнасць. Канешне, калі затрымацца толькі на гэтых словах і сапраўды даслоўна, без духоўных рэчаў прыняць словы Эклезіяста, якія сёння ён кіруе да нас, то, канешне, многія людзі зразумеюць, што і жыць ввогуле няма патрэбы, няма вартаснасці. Калі чалавек не бачыць сэнсу свайго жыцця, то з гэтай прычыны здараюцца вельмі часта і за самазабойствы. Калі маладыя людзі перажываюць крызіс, не маюць падтрымкі, не бачаць мэты свайго жыцця, цярпенне, выдаецца, перавышае усялякія магчымасці, і ніхто іх не разумее, то навошта тады жыць? І, канешне, калі б затрымацца толькі на гэтай справе, то жыццё можа выглядаць марным. Але Бог дае чалавеку глыбокае пачуццё сэнсу гэтага жыцця. Калі чалавек дбае толькі пра матэрыяльныя рэчы і фінансавыя, якая карысць з гэтага? Сённяшняе Евангелие зазначае прыгожай прыпавесці, што чалавек, які спадзяецца толькі на ўласнае багацце, дабрабыт, урадзіла добрае поле, уражай добры сабраў чалавек, можна на доўгія гады адпачываць, есць, весяліцца, то гэта з'яўляецца марнасцю, бо не ад яго і не ад багацця залежыць жыццё чалавека. Сёння на ранішняй імшы, калі мы маліліся, мы ўзгадывалі таксама нашага памерлага парафіяніна Віктара Бабіцкага, які 2 дні таму адышоў да вечнасці. І на імшы была ўся сям'я. Ён рэгулярна прыхадзіў на святую Эўхарыстыю, стаяў заўсёды ў гадзіне 9 на імшы, быў рэгулярна ў споведзі, камуніі святой. Я памятаю на Божае нараджэнне, калі наведваў з калядным візітам этую сям'ю, думаю, это не з'яўляецца тайнай, каб гэтым падзяліцца, размаўлялі перадусім пра хваробу мужа і бацькі. І цікава, што ў гэтай размове у сыноў, у жонкі праяўлялася глыбокая вера. Мы маліліся супольна таксама аб фізычным аздараўленні з рака, але Бог не даў гэтае аздараўленне. Бог з'яўляецца даўцам здароўя, даўцам жыцця, але ён з'яўляецца таксама тым, хто забірае гэтае жыццё. Але сапраўды сёння на імшы ў гадзіне 9 я дзякаваў сям'і за веру, з якой падыходзілі да гэтай смутнай, цяжкай сітуацыі. Сёння, калі былі на ўсёй імшы, пасля імшы ў гадзіне 9 з імі сустрэўся, толькі вера трымае іх у глыбокай надзеі і дае сілу, што Бог адарыў жыццём вечным. І сённяшняе Евангелие, которое мы чуем, таксама гучаць словы «чалавеча».
А калі я сёння ноччу забяру твою душу, і калі твоё спадзяванне было толькі на багацце, каму яно прыгадзіцца? Думаеш, ад багацця залежыць твоё жыццё? Абсалютна не. Твоё жыццё залежыць ад маей волі. І сапраўднае шчасце, сапраўдны розум – это калі ты давяраеш полностью мне. Калі будуеш сваё жыццёвыя свае адносіны ў гармоніі са мной. Ведаеце, таксама пара дзён таму я вярнуўся з Польшчы, дзе ў нас было спатканне святароў з ордэна айцоў Мар'янаў з розных краін. Я ўдзельнічаў у такім духоўным практыкаванні, якое называецца ў ордэне айцоў Мар'янаў рэнавацыі. Раз на 5 год святары з ордэна айцоў Мар'янаў, якія працуюць у розных краінах, больш за 20 краін свету, прыязджаюць, каб супольна быць у супольнасці манашскай, перажываючы гэты час. Гэта доўжыцца амаль што месяц. І там ёсць праца інтэлектуальная, праца духоўная. Ёсць таксама такі момант, калі пасля супольнай эўхарыстыі, напрыклад, вечарам дзелімся, як Бог дзейнічае ў маім жыцці. І гэты час настолькі цудоўны, што зазвычай мы бачым святароў, якія працуюць для людзей. Гэта быў час, калі мы супольна перажываючы манашскую сваю сустрэчу, дзяліліся святары да святароў, як Бог дзейнічае ў маім жыцці. Было цікава пачуць, напрыклад, сведчанне майго аднакурсніка, так можна сказаць. Мы распачыналі разам духоўнае жыццё 26 год таму, а 25 год таму былі першыя шлюбы на манашскія. Ён працаваў на Філіпінах, цяпер будзе працаваць у Англіі. І гэта досвед зусім іншага касцёла. Калі гаворыць, што людзей вельмі шмат, дзяцей, моладзі, усе прыходзяць у святыню. Это Філіпіны, это каталіцкі край. Але гаворыць, ёсць вялікая таксама праблема. Праблема слабасці, грахоўнасці і неразумення ў правільны спосаб навучання касцёла. Гаворыць, столькі ёсць працы, каб засяродзіцца на тым, што так фактычна з'яўляецца праўдзівае ў навучанні, а што фалшывае. Гаворыць, касцёл, які патрабуе мудрых святароў, якія накіруюць у добрым напрамку паству. Гэты святар таксама мой сябра перажыў вельмі цяжкі момант, калі быў на памежжы смерці. Дакранулася яго хвароба на Філіпінах, дзе думаў, што ўжо памрэ, і ўрачы не давалі вялікай надзеі. Але другі святар, які з ім працаваў, маліўся днём і ноччу. Там не дазвалялі прыхадзіць у шпіталі, ён выпрасіў, спаў на суседнім ложку, еда была не занадта добрая у шпіталі, ён хадзіў у рэстаран, купляў добрую яду, карміў яго. І сапраўды такі братэрскі падыход, у которым святар дбаў пра другого святара, і гаворыць, толькі на місіях я дасведчыў, як гэта сапраўды можа ёсць патрэбна хтосьці блізкі, апора, і як сапраўды ёсць патрэба давер, поўны давер Богу. Бо фактычна хвіліна, у которой я разумеў, жыццё мае залежыць толькі ад яго. Цікавы гэта быў досвед. Сёння, у сённяшніх днях будзе працаваць у Лондоне, дзе зусім іншая праца. У Лондоне некалькі дзесяткаў год таму быў вельмі вялікі, так скажем, бум, калі палякі выязджалі ў Англію у пошуках лепшага жыцця. І выязджаючы ў Англію, выехала вельмі шмат людзей. І там паўставалі парафіі місійныя, то есть у Лондоне парафіі для тых, хто выехаў за мяжу. І, напрыклад, нашы мар'яне працуюць у Лондоне для палякаў. І гаворыць, што эта парафія найбольшая ў свеце мар'янская, дзе мар'яне працуюць. Там 7, а часам бывае 9 святых іншых. Калісьці на Вялікую суботу, на пасвячэнне велікодных страў, адзін святар сказаў казанне на 7 хвілін. І прыязджала міліцыя, каб кіраваць рухам на двары, бо столькі было людзей, з'явіліся пробкі, як людзі прыхадзілі пасвячаць харчаванне. Але таксама давалі сведчанне, што выязджаючы на місію ў пошуках лепшага жыцця да больш багатых краін, не абавязкова жыццё складваецца лёгка. Это ў рэкламах жыццё бывае лёгкае. І это святар дзяліўся, колькі цяжкіх праблемаў ёсць у сэрцах маладых людзей. І куды прыходзяць? У святыню, у касцёл да святара, шукаюць дапамогі ў споведзі, у духоўных размовах.
І гаворыць, это вельмі часта пабітыя людзі, это вельмі часта людзі, якія перажываюць, як уладкаваць сваё жыццё. Новая краіна, няма сяброў. І касцёл з'яўляецца тым месцам, дзе, можна сказаць, дакранаюцца як бы сваёй радзімы. Гаворыць, што праца на місіях з тымі, хто выязджае, яна вельмі ўражвае, але адначасова таксама ёсць такое сведчанне, што гэтыя асобы у вялікі спосаб намнога больше, чым у сваёй краіне давяраюць Богу, таму што спадзяванне застаецца на ім. Сёння, калі чуем Слова Божае, якое заахвочвае нас памятаць аб тым, што матэрыяльныя рэчы, яны каштоўныя, добрыя і патрэбныя. Без іх немагчыма функцыянаванне. Аднак, калі мая надзея, маё спадзяванне столькі на іх, то сапраўды я бедны чалавек, годны палітавання, пра якога гаворыць Эклезіаст, што даверыўся марнасцям, якая з'яўляецца марнасцю над усім. Варта, выдаецца, сёння задаць пытанне, што альбо хто з'яўляецца каштоўнасцю для мяне на сённяшні дзень. Бога выбіраць трэба кожнага дня. Тое, што калісьці за мяне выбралі Бога, што я буду веруючым пры хрышчэнні, гэта недастаткова. Бог чакае, каб выбар Бога у жыцці кожнага чалавека быў свядомы і каб гэты выбар панаўляўся кожнага дня. Няхай у нашым сэрцы будзе прагненне аднаўляць адносіны з Богам і каб Ён быў моцай, каб Ён быў надзеяй, бо калі даверымся Богу, не будзем засмучаныя навекі. Амен.